Вітаю вас, шановні сябры. Меня зовут Борис Балты. Вы глядзіце канал Менавіта онлайн, нашу рубрику «Легенда», дзе мы распавядаем вам пра вядомыя ці малавядомыя асобы беларускай, не толькі ў беларускай гісторыі, але не толькі пра асобы, але і пра падзеі, пра што пойдзе і сёння наша размова. Не забывайце ставіць нам лайкі, падабайкі, не забывайце пісаць нам каментары, падымаць наша відэо. Таксама званіць у званочак, каб першымі ведаць пра нашы відэо. Ну, абавязкова, конечно, трэба падпісацца на канал Менавіта онлайн, ну і падзяліцца спасылкай на гэтае відэо з сваімі сябрамі ці ў сваіх сацыяльных сетках. Дарэчы, вось усе гэтыя працэдуры, якія я назваў, яны які звязаны менавіта з каналам Менавіта онлайн, яны могуць прыносіць вам шчасце, бо мы тут недавно атрымалі ліст ад адной з нашых, ну, скажем так, глядачак, жанчына, якая глядзіць нашы відэо. Вось недавно она поставила нам лайк і адразу стала цяжарнай. Вот так вот клік лайкам і стала адразу цяжарнай, але не толькі гэта прынесло яшчэ і, ну, такое, скажем, матэрыяльнае шчасце, бо кандыдат у бацькі, ну, назовем его кандыдат у бацькі А, падарыў ёй машыну, кандыдат у бацькі Б падарыў ёй кватэру, а кандыдат у бацькі С зарэгістраваў яе як кандыдатку на выбары ў Палату прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь. Так што, як бачыце, наш канал мае вялікую сілу і гатовы падзяліцца ёй з вамі. Сёння размова сапраўды легендарная, яна трошкі забыта, але ў той час нам усім людзям, якія жылі ў той час у Беларусі, здавалася, ну, падзеі роўнай, ну, можа быць, другой сусветнай вайне. Як тады казалі, цяпер у нас гісторыя будзе дзеліцца на часы да путча і пасля путча. Маецца на ўвазе путч ГКЧП, які адбыўся 30 гадоў таму. Але каб больш падрабязна ведаць пра гэты путч, пра тое, што адбывалася, мы павінны зрабіць такі невялікі флешбэк у гісторыю. Можа, ён нават будзе вялікі, ён займе час, вось паглядзім, таму што трэба распавесці коратка і пра ўсё. З чаго пачаць? 85-й год. У краіне якраз тады у СССР скончылася эпоха вялікіх пахаванняў. Апошнім быў генеральны сакратар Чарненка, які кіраваў менш за ўсіх, ён кіраваў усяго 13 месяцаў, і на яго месца абіраюць новага генеральнага сакратара Гарбачова, рэкордна малады. Тады, для тых часоў, тады у СССР дзяржаўнай формай кіравання дзяржавы была геронтакратыя, гэта значыць улада старых людзей. А Гарбачову на той час была 54 гады, і яго абіраюць ужо праз 4 гадзіны пасля таго, як стала вядома, што Чарненка помер. Зараз існуюць два міфа наконт Гарбачова. Міф першы, што гэта быў такі сапраўдны рамантык, такі сапраўды чалавек дэмакратычных поглядаў. Вось ён шоў да ўлады, і калі ён прыйшоў да ўлады, ён адразу вось даў нам усім свабоду. Ёсць другі погляд, што другі міф пра тое, што ён засланы агент ЦРУ, Мі-6, Масада і французскай, польскай і японскай выведкі адначасова. Ну і першае, другое, зразумела, гэта ўсё глупства. Па-першае, чалавек-рамантык кіраўніком такой арганізацыі, як КПСС, ніколі не мог стаць. Мог стаць толькі чалавек свайго, ну, скажем так, кола. Па-другое, ну, канешне, таксама этой размовы пра тое, што спецыяльна быў засланы чалавек, каб разваліць вялікі Савецкі Саюз, які ўжо ў той час разваліваўся сам, у той час 85-й год. Гэта, канешне, было немагчыма. Савецкі Саюз быў, ну,
ён павінен быў разваліцца, гэта гістарычна ў ім было закладзена. У той час, хто б зараз нам што не казаў, зараз вось вельмі папулярная такая думка пра вось той рай, які быў, і рай, які мы страцілі, рай Савецкага Саюза, менавіта застойнага Савецкага Саюза, бо тыя людзі, які жылі там, напрыклад, падчас сталінскіх часоў, зараз вельмі мала, хрушчоўскія часы таксама. Вось застой, брэжнеўскі застой, часы моладасці, юнацтва яшчэ вось большасць памятае. І, як зараз кажуць у інтэрнэце, мем пра пламбір, вось кажуць, да, пра пламбір, пра смачны пламбір таго часу, але калі мы паглядзім хронікі тых гадоў, тых часоў, што людзі казалі, мы пабачым, што гэта ўвогуле не быў ніякі рай. Людзі, наадварот, хацелі, каб нешта змянілася, бо так жыць ужо было немагчыма. Зайдзіце, пашукайце ў YouTube фільм документальны пра 27-й з'езд партыі, это 86 год. Людзі буквально крычаць Гарбачову: ратуй, мы так больш не можам, зрабіце нешта, бо так жыць больш нельга, немагчыма так больш жыць. Дарэчы, у гэтым фільме там можна пабачыць у кулуарах з'езда, як заўсёды, так з энергіі, так моцна выступаў вядомы ў Беларусі чалавек, сапраўдны герой Беларусі Старавойтаў, двойчы герой сацыялістычнай працы, былы партызан, які пасля вайны пачаў адраджаць беларускую сельскую гаспадарку. Ён жа падчас перабудовы першы ў Беларусі, хто пачаў весці рынкавую эканоміку на вёсцы. Потым ужо пры Лукашэнкі Старавойтаў з сынамі быў абвінавачаны ў тым, што ён намагаўся зрабіць дзяржаўны пераварот супраць Лукашэнкі, ён быў пасаджаны з сынамі ў турму, двойчы герой сацыялістычнай працы. Па закону яму павінен быў на радзіме помнік стаяць. Вось хто меў две гэтыя зоркі, ім ставілі помнікі, нават падчас жыцця. А яго замест гэтага Лукашенка кінуў за краты. Вось там вот на гэтым з'ездзе Старавойтаў так вот актыўна ў кулуарах выступаў пра тое, што патрэбныя перамены, трэба нешта рабіць. Сапраўды, людзі тады крычалі: караул, ратуйце нас, мы так больш не можам. Ну, першыя крокі які? Ну, вядомая антыалкагольная кампанія. За час брэжнеўскага застоя народ дапіўся да такіх чорцікаў, што зразумеў, што ён сам нічога зрабіць не зможа, і сапраўды на пачатку гэту антыалкагольную кампанію падтрымалі. Канешне, антыалкагольная кампанія это быў абсалютны брэд, яна прынесла толькі дрэнныя рэчы і ў эканомікі, і тое, што людзі замест гэтага некаторыя пачалі піць рэчы, якім моюць окны. Гэта падняло таксама ўзровень і таксікаманіі, наркаманіі у пэўных рэгіёнах. Так што нічого добра з гэтай антыалкагольнай кампаніі не выйшла. Ну, былі іншыя рэчы, напрыклад, такі рэчы ў культуры. У першую чэргу культуру вызвалілі ад вось гэтага партыйнага савецкага камуністычнага кантроля. Ну, напрыклад, была такая рэч, як называлі іх фільмы з полкі. Здымаецца фільм, і кожны фільм глядзіць цэнзура, цэнзура кажа не, і фільм кладзецца на нейкі невядомы час. Напрыклад, быў такі фільм «Агонія» Елена Клімова. Ці, напрыклад, быў такі фільм «Інтэрвенцыя», дзе знімаўся Владзімір Высоцкі. Вось іх паклалі і не паказвалі да часу перабудовы. Кінасцягам перабудовы стаў фільм «Пакаянне» Тэнгіза Абуладзе, дзе ў канцы фільма ёсць знакамітыя словы пра тое, што для чаго патрэбна дарога, калі яна не вядзе да храму. Вось гэта стаў такі кінасцяг перабудовы, што для чаго нам патрэбна вот эта сталінска-брэжнеўская дарога, калі яна не вядзе да храму сапраўднага сацыялізму, бо ў той час
пачалі казаць пра тое, што вось так вот як мы жылі 70 гадоў, гэта быў неправільны сацыялізм, што вот пры Леніне быў сацыялізм сапраўдны. І сапраўды першыя гады перабудовы казалі, што гэта працяг кастрычніцкай рэвалюцыі, што мы працягваем той шлях, па якому ішоў Ленін. Вось быў дрэнны Сталін, дрэнны Сталін нас павёў не туды. І аднаўляюцца адначасова імёны ўсіх тых, хто займаў кіруючыя пасады падчас жыцця Леніна, і Троцкі, і Зіноўеў, і Бухарын, і промпартыя рэабілітуецца, вайсковая апазіцыя і ўсе іншыя. Пачынаецца рэабілітацыя народаў, напрыклад, крымскіх татараў, якіх не рэабілітавалі пры Хрушчове, і пачынаецца вяртанне крымскіх татараў на радзіму. Ну, мы зараз ведаем, што адбываецца зараз у Крыму, там крымска-татарскі нацыянальны рух забаронены. Ну, і зноў наш братэрскі крымска-татарскі народ, на жаль, жыве ў такой вельмі дрэннай абстаноўцы, і мы іх, канешне, падтрымліваем у іх змаганні, уже зараз падпольным змаганні за сваю свабоду. Свабода ў мастацтве. Нават павяртаюцца з-за межы некаторыя з мастакоў, якіх выгналі з СССР, ці якія вымушаны былі з'ехаць. Свабода ў музыцы. Адмяняецца вось эта цэнзура музыкальная. Рок-музыка пачынае жыць, аднаўляецца. Паўсюль гучыць, напрыклад, цоеўская перамен з фільма «Асса», які таксама быў адным з сімваляў перабудовы, пра маладое пакаленне, якое хоча жыць свабодна. І там якраз у канцы гучыць эта песня пераменаў гурта «Кіно» на чале з Віктарам Цоем. Ці, напрыклад, песня «Гэты цягнік у агні» гурта «Акварыум». Гурт «Аліса», які зараз стаў імперскім, спявае «Мы разам». Вось гэтыя песні пачынаюць гучаць, яны гучаць паўсюду. Рок, гэта вось канец 80-х гадоў, гэта вось якраз час такога сапраўднага літаратурнага року. Пачынаюцца дзейнічаць субкультуры, як тады казалі, нефармальнае аб'яднанне моладзі, або фармальны камсамол. Розныя, пачынаючы там ад нейкіх хіпі, панкаў, металістаў. Ну, з'яўляецца і сваё нешта, як яшчэ называлі любера. Такія кашкі, якія там б'юць панкаў, металістаў, хіпі за тое, што яны неяк неправільна выглядаюць. Ну, назва, такія любера былі ў кожным горадзе, але назва пашла менавіта ад горада Люберцы, які ёсць ля Масквы. Іх люберамі назвалі журналісты. Дарэчы, журналісты атрымалі свабоду. Ну, такой галоўны перабудовачная газета была такая «Московские новости». Людзі спецыяльна ехалі ў Маскву, куплялі там «Московские новости», прывозілі, напрыклад, у Менск, там ці ў Гомель, ці ў горадню, абласныя цэнтры, каб людзі маглі чытаць. Часопіс «Аганёк», яго ўзначальвае галоўны журналіст часоў перастройкі Віталій Кароціч. Гэта такія вось газеты, часопісы, дзе разглядаюць падзеі, якія адбываюцца з крытычнай думкі. Абсалютна крытычна адносяцца да Сталіна, да брэжнеўскіх часоў застоя, і ва ўсім падтрымліваецца Гарбачоў, ва ўсім падтрымліваецца перабудова. Але разам з тым адбываюцца і такія, цяжкія моманты. Напрыклад, такі цяжкі момант, як міжнацыянальныя канфлікты. Савецкі Саюз фактычна быў унітарнай дзяржавай, нягледзячы на тое, што ён быў раздзялёны на 15 рэспублік. У некаторых рэспублікі былі аўтаномныя обласці, гэта ўсё была фікцыя, абсалютная фікцыя. Рэальна это была унітарная дзяржава з адзіным цэнтрам у Маскве, дзе нават не дзяржава кіравала, а кіравала партыі. Бо хто зараз не ведае, была такая, скажем так, люстэркавая структура кіравання. Напрыклад, вы ведаеце, што у кожнай краіне ёсць урад.
Урад быў і ў СССР. Ну, якія міністэрства ўходзяць у урад? Ну, міністэрства замежных спраў, міністэрства там культуры, адукацыі, прамысловасці, там сельскай гаспадаркі. Ва ўсіх краінах ёсць такое. Ну, у СССР звычайна былі такія міністэрства. Але адначасова разам з гэтымі міністэрствамі дзейнічалі аддзелы ЦК. Отдел ЦК по замежных справах, отдел ЦК по культуры, отдел ЦК по сельскому гаспадарству, отдел ЦК по прамысловасці і так далей. Яны былі такой люстэркай і стваралі яшчэ новых чыноўнікаў. Гэта значыць, акрамя чыноўнікаў у міністэрствах былі партыйныя чыноўнікі, бо роля партыі была запісана ў Канстытуцыю, быў знакаміты 6-й артыкул. Гэта, дарэчы, калі падчас перастройкі пачаўся палітычны рух, яго адна з асноўных мэтаў была адмена гэтага 6-го артыкула, які запісваў, што КПСС займае кіруючую ролю у жыцці дзяржавы. Такім чынам, міжнацыянальныя канфлікты. Ну, самы першы, самы вядомы, які нават працягваецца сёння, гэта канфлікт Нагорна-Карабахскі. Нагорна-Карабахская аўтаномная область, якая выходзіць тады ў склад Азербайджанскай ССР. На сесіі Верховнага Савета прымаецца рашэнне аб тым, што область павінна адысці ў склад Арменіі. Пачынаецца вось гэты армяна-азербайджанскі канфлікт. У Абхазіі таксама гучыць прапанова, што калі Грузія збіраецца выйсці са складу СССР, мы не збіраемся, і Абхазія павінна быць у складзе СССР. Абхазія, там тады палова насельніцтва была абхаза, палова насельніцтва была грузіны. Тое ж самае гучыць і, напрыклад, і ў Паўднёвай Асетіі. У ўсходніх рэгіёнах Малдовы ствараецца такая сабе Прыднестроўская Малдаўская аўтаномная савецкая сацыялістычная рэспубліка з расейцаў, якія выступаюць, з чаго вось этот так званы прыднестроўскі рух пачаўся, з таго, што ў Малдове абвясцілі малдаўскую мову адзінай дзяржаўнай і перавялі яе з кірылічнай альфабеткі на лацінскую. То есть, як мы бачым, расейцы вось паўсюль баяцца, што будзе нейкая іншая мова, акрамя расейскай. Нейкія расейцы намагаюцца ствараць так званыя інтэрфранты у краінах Балтыі. Пачынаецца сутыкнення ў Сярэдняй Азіі, знакаміты, напрыклад, Ошскі пагром. Ош – это горад у Кыргызстане. Сутычкі паміж узбекамі і туркамі-месхецінцамі, якіх Сталін выгнаў ва Узбекістан. Таксама праблема, так званы афганскі сіндром. Жаўнеры, якія ваявалі в Афганістане, павярнуліся дамой, і здаецца пытанне, а для чаго мы ваявалі? Пытанне таксама, што гэтых хлопцаў памеравых, так званых груз-200, прывозяць у цынкавых грабах, і пытанне, а ці сына прывезлі? Адказ у ваенкаматах бацькам загінуўшым ці ветэранаў, а я вас у Афганістан не дасылаў. Вось гэта хамства савецкае, пра яго ўсе ведалі раней, але зараз пра гэта кажуць усе, бо пачынаецца свабода прэсы. Акрамя газетаў, таксама з'яўляецца свабода прэсы на тэлебачанні. Ну, напрыклад, усе ведаюць, вся страна глядзіць такую перадачу, як «Взгляд». І ва «Взглядзе» паказваюць сюжэты аб тым, што адбываецца. Таксама з'яўляецца іншай перадачай, напрыклад, вядомая 600 секунд Александра Неўзорава, які ў тыя часы быў такім прасавецкім імперыялістам, а зараз вось ён выступае супраць РПЦ і падтрымлівае наш рух супраціву ў Беларусі, выступаючы пад чырвона-белым сцягам. 600 секунд – это такая праграма ленінградскіх навінаў, крымінальных навінаў, дзе там паказвалі моргі, дзе паказвалі фабрыкі, дзе проста там гніе там ці цыгарэты, ці там курыца, ці там нешта іншае, карацей, там жах паказвалі тады для савецкага чалавека. Таксама і ў Беларусі пачынаюцца ствараць свае праграмы, але вось пра Беларусь я распавяду неяк потым, мы зробім асобны выпуск пра
тое, як Беларусь стала незалежнай. Ну і адначасова па ўсіх краінах пачынаюцца стварацца нацыянальна-вызваленчыя рухі. Спачатку яны ствараюцца як рухі на падтрымку перабудовы. Ва ўсіх краінах усе народныя франты яны ствараліся як за перабудову. У Беларусі БНФ адраджэнне за перабудову. Ва ўкраіне народны рух Украіны за перабудову. У Літве рух за перабудову. Рух это Садзюс. Садзюс ствараецца ў Літве, у Латвіі, Эстоніі ствараюцца свае народныя франты. Яны спачатку выступаюць за што за перабудову, за то, каб было больш суверэнітэта і газ-разлік, ці па-расейску хозрасчёт рэспублікі, каб даць рэспублікам эканамічную свабоду, каб рэспублікі самі вырашалі, якая ў іх будзе эканамічная палітыка, бо адбываецца змена і ў эканамічнай палітыкі Саюза. Такое нейкае павяртанне да НЭПа. Гарбачоў жа сам паходзіў з часоў шестидесятнікаў, можна сказаць, лепш пятидесятнікаў, дзяцей 20-го з'езда. Дарэчы, это быў такі вядомы перабудовачны фільм Леаніда Парфёнова, які таксама вам зараз усім вядомы, але гэта была такая вельмі папулярная перадача, папулярны фільм у свой час. І вось у дзяцей 20-го з'езда быў такі любімы тэрмін, мой любімы 45-й, маецца на ўвазе не год, а том, 45-й том Леніна. І гэта апошнія гады жыцця Леніна, дзе ён піша там, што Сталін грубы великарускі дзяржыморда, напрыклад. Ці аб тым, што СССР павінен быць як федэрацыя, значыць, больш свабоды трэба даць рэспублікам. Ці што НЭП, як пісаў Ленін, всерьез і надолго. Вось як усур'ёз і надолго пачынаецца нейкая эканамічная прабудова. Напрыклад, з'яўляецца СП, сумесныя прадпрыемства з замежнымі дзяржавамі. ІПД, індывідуальная працоўная дзейнасць. Вучыць, шыць, кіраваць, рамантаваць, ну і, канешне, кааператывы, кааперацыя, з'яўляецца новая кааперацыя. Фактычна, это пачатак малога, сярэдняга і нават вялікага бізнесу, вось гэтыя кааператывы. Ну, кааператыў па правілам, у кааператыве усе, хто працуе, тыя гаспадары, але рэальна, вось тады, гэта быў пачатак бізнесу. Хаця былі і сапраўдныя кааператывы, дзе там мы ўсе працуем, і мы ўсе, значыць, кіруем. Кааператывы спачатку дзеляцца на две часткі. Шмотачнікі, это тыя, хто прадаюць адзенне. Ну, у першую чергу гэта джинса. І усякае такое каляровае, канешне, у вольным свеце гэта выглядае вельмі дзіка, і вы будзеце схожы хутчэй на пеўня, чым на чалавека. Але вось тады ў шэрым Савецкім Саюзе ўсе хацелі вот каляровае, ўсё такое, і шмат колераў. І шашлычнікі. Пачынаюцца адкрывацца ўсякія рэстараны, дзе ежа, ну, па-першае, культура абслугоўвання. Яна на больш высокім узроўні, чым у савецкай сталоўкі. І таксама там кошты, вельмі вялікія кошты, але это сапраўдныя кошты. Кааператыўныя крамы. Ну, напрыклад, зубная паста у дзяржаўнай краме 50 копеек, заўсёды 50 копеек. Ні копейкай больш, ні копейкай менш. Ва кааператыўнай краме сёння 2,50, заўтра 3, паслязаўтра 3,25, паслязаўтра 1,25. Усё залежыць ад рынку. Кошт залежыць ад рынку. Вось гэта такі вось кампанент розныя часоў перабудовы. Ну і, канешне, палітычная свабода. У 89-м годзе адбываюцца першыя свабодныя выбары на з'езд народных дэпутатаў СССР. Гарбачоў намагаецца стварыць новую палітычную сістэму ў рамках сістэмы саветаў. Праз год у 90-м годзе Гарбачоў уводзіць пасаду прэзідэнта СССР, які будзе кіраваць выканаўчай уладай. Замест Савета міністраў ствараецца кабінет міністраў СССР. На з'ездзе народных дэпутатаў усе бачаць, што ёсць адна актыўная, дэмакратычная, адкрытая меншасць, ёсць большасць, якая адзін
з вядомых дэпутатаў на тым з'ездзе Афанасьев назове агрэсіўна-паслушным большинством. І вось эта агрэсіўна-паслухмяная большасць, яна, напрыклад, захопвае выступы лідара дысідэнцкага руха, які стаў дэпутатам, які, дарэчы, з дапамогай вось этой перабудовы павярнуўся з сваёй горкаўскай спасылкі акадэміка Сахарова. На з'ездзе усе бачаць выступы Ельцына, які ў 1987 годзе стаў такім сімвалам змагання з элітай КПСС. Ельцын паказвае сябе як народны лідар, ён ездзіць у грамадскім транспарце, ён ідзе лекавацца не ў партыйную, не ў элітную, а ў звычайную паліклініку. І Ельцын тады вельмі папулярны, ён нават уваходзіць у кнігу рэкордаў Гіннеса, чаму ён на сваёй выбарчай акруге атрымаў 90% галасоў за сабе. У 90-м годзе усе рэспублікі, спачатку яшчэ ў канцы 80-х прыбалтыйскія рэспублікі, прымаюць дэкларацыю аб дзяржаўным суверэнітэце. Некаторыя аднаўляюць свае сапраўдныя гербы, сцягі, гімны, назвы дзяржаў. З назваў выключаюцца словы савецкія і сацыялістычныя. Прымаюцца законы аб мовах, дзе толькі адна мова, мова карэннай нацыі, становіцца дзяржаўнай мовай. Ну, як, напрыклад, закон аб дзяржаўнай мове ў Беларусі абвяшчаў беларускую мову адзінай дзяржаўнай. У 91-м годзе Гарбачоў у пачатку дае назад. Ён падтрымлівае кансерватыўныя рэактыўныя колы ў кіраўніцтве дзяржавы і партыі. Гэта адлюстроўваецца ў падзеях у Вільнюсе, калі войскі намагаюцца ўзяць штурмам і бяруць штурмам вільнюскую тэлевежу і тэлецэнтр, камітэт па тэлебачанню і радыё. Былі нават думкі, што збіраліся браць парламент, але тады было значна больш загінуўшых людзей. Гіне 13 чалавек літоўцаў і яшчэ адзін афіцэр КДБ, які загінуў ад кулі сваіх. Праз тыдзень такія ж падзеі адбываюцца ў Рызе. Гіне 5 чалавек, калі рыжскі АМОН намагаецца захапіць будынак МВС рэспублікі. Рыжскі АМОН вырашыў, што будзе падпарадкавацца цэнтрам, ён з чырвоным сцягам. МВС рэспублікі заяўляе, што яно падпарадкоўваецца незалежнай суверэннай Латвіі і над ім латышскі сцяг. Да гэтага таксама былі падзеі, ну, напрыклад, як падзеі ў Баку ці ў Тбілісі. Пра іх ведае ўся краіна. Акрамя таго, уводзіць у 91-м годзе пасля гэтых падзей пачынаецца абсалютна дурацкая эканамічная рэформа Паўлава. Незразумелы сэнс, чаму, бо гледзячы на тое, што рабіла гэта эканамічная рэформа, такую рэформу маглі прыдумаць толькі савецкія эканамісты. Ну, напрыклад, самае вядомае, што яны зрабілі, гэта ў 3 дня усе павінны былі памяняць свае 50 і 100 рублёў на новыя 50 і 100 рублёў. Штучна падвышаюцца цэны. Калбаса замест 2 рублёў будзе каштаваць 8 рублёў. Але кажуць, што мы ўвозім нейкую сістэму кампенсацыі, там щось такое, это было ўсё дзіка. Рэформа, якая вельмі моцна ударыла па рэйтынгу Гарбачова у той час. Але вясной Гарбачоў робіць новы кульбіт. Ён ужо падварачваецца бокам да рэфармістаў, да тых, хто хоча суверэнітэту. І ўзнікае ідэя новай саюзнай дамовы. Замест СССР павінна з'явіцца новая дзяржава. ССД – Саюз суверэнных дзяржаў. Падпісаць гэту дамову збіраліся 20 жніўня 1991 года. А 19 жніўня 1991 года ўся краіна даведалася, што адбыўся дзяржаўны пераварот. Гарбачоў тады адпачываў у сваёй крымскай рэзідэнцыі Фарос. Гарбачова фактычна арыштоўваюць, яму адключаюць сувязь, у тым ліку адключаюць і вось гэту знакамітую чырвоную кнопку. Усе гэтыя дні ядзерная зброя СССР хавалася ў руках так званага Дзяржаўнага камітэта па надзвычайнаму становішчу, або ГКЧП. У склад ГКЧП входзіць 8
рэакцыйных дзеячаў, вядомыя сваёй рэакцыяй, вядомыя сваёй ультраімперскай, ультракамуністычнай дзейнасцю і поглядамі. Віцэ-прэзідэнт Янаев, які ўзяў на сябе абавязкі прэзідэнта. Прэм'ер-міністр Паўлаў, намеснік старшыні Савета абароны, старшынёй быў Гарбачова, вось яго намеснік у Савеце абароны Бакланов, кіраўнікі сілавых органаў, кіраўнік МУС Пуга, кіраўнік КДБ Кручкоў, кіраўнік Міністэрства абароны Язов, маршал Язов, ну і кіраўнікі нейкіх грамадскіх арганізацый, Сялянскага саюза старадубцаў і Саюза прамыслоўцаў, там длинная назва этой организации, Союз, ассоциация объединения промысловости, транспорта, связи, неяк так, Тизяков. Уводить войски ў Москву, у Ленинград, у Вільню, у Каўнас. У Каўнасе захапляюць будынак тэлецэнтра. У Рызе захапляюць той самы будынак Міністэрства ўнутрашніх спраў. Намагаліся увесці войскі у Менск і у Кіев. У Менск былі думкі ўвесці войскі, але кіраўніцтва БСР рэакцыйнае абсалютна і падтрымлівала ўсе крокі ГКЧП. Про гэта будзе асобная размова. Ва ўкраіне да Краўчука леціць такі рэакцыянер, як генерал Варэннікаў, вядомы сваімі ультраімперскімі поглядамі. Генерал Варэннікаў патрабуе ад Краўчука весці надзвычайнае становішча. Краўчук кажа: не, у нас я не за, я не супраць. У нас ёсць дэкларацыя аб дзяржаўным суверэнітэце. Вось калі наша Верховная Рада скажа так, тады так. Тады Варэннікаў яму крычыць: ну хоць у Кіеве і ў Галічыне. Бо у Галічыне там улада, большасць у мясцовых саветах дэпутатаў маюць нацыянал-дэмакраты з Народнага руху Украіны. Таксама ёсць дэпутаты нацыяналісты, якія адкрыта называюцца бандераўцамі. Асноўны цэнтр супрацьстаяння ГКЧП быў у той час у Маскве, і галоўным лідарам змагання з ГКЧП быў тады ўжо прэзідэнт РСФСР, Советской России, Ельцин. Ельцин подписывая указы, где он объявляет деятельность ГКЧП на территории России незаконной. Подписывается зворот до громадян России. Этот зворот друкуется не только в России, но и по всему Союзу. И на митингах у Менску людям, БНФовцы, будут раздавать зворот до громадян России. Таму што тады вельмі вось так падтрымлівалі Ельцына, у ім бачылі і ў тым ліку не толькі ў Расіі, у рэспубліках такі сімвал пераменаў, такого народнага лідара. Цэнтр супраціву становіцца Белы дом. Белы дом аточваюць войскі, Ельцин узбіраецца на танк, і на танке зачытвае гэтыя свае дакументы. Потым ён падпіша указ, дзе на тэрыторыі Расіі ён абвяшчае сабе верхоўным галоўнакамандуючым, бо невядома, што з Гарбачовым. Існуюць розныя думкі, што яго забілі, што з ім робяць нейкія псіхалагічныя эксперыменты. Свет, зразумела, вольны свет не падтрымлівае пераварот. Пераварот падтрымалі толькі кіраўнік Ірака Хусейн, кіраўнік Лівіі Кадафі, кіраўнік Югославіі тадыйшай Сербіі Мілошевіч і кіраўнік палестынскіх тэрарыстаў Арафат, які заявіў, што перамога ГКЧП азначае, што спыніцца эміграцыя савецкіх габрэяў у Ізраіль. Ну, першыя два з тых, хто падтрымалі, загінулі ад рук сваіх цяжкай смерцю. Мілошевіч помер у гаагскай турме, а Арафат помер у Парыжы, у парыжскай клінікі ад СПИДа. Хотя они это не узнают, что он помер от СПИДа, бо Арафат был, ну, як некаторым здаецца, як ёсць некаторыя факты, ну, ва ўсякім разе бісексуален і часта мяняў партнёраў, ад чаго і захварэў на СПИД. У ноч з 20 на 21 адбываецца спроба штурма Белага дома ў Маскве.
танкі, прарываюць барыкады, у выніку гінуць людзі. Іх прозвішча Камар, Крычэўскі, Усаў, 2 расейцы, 1 габрэй. Пасля першых вот этих сутычак і пасля смерці гэтых людзей аддаецца каманда назад. Іншыя вайскоўцы прапаноўваюць ГКЧП самараспусціцца, прывесці Гарбачова ў Маскву на яго міласць. Міністр абароны Язаў і старшыня КДБ Кружкоў даюць наказ войскам адыходзіць. Частка сябраў ГКЧП леціць у Фарос да Гарбачова. У той час адкрываецца сесія Верховнага Савета Расіі у тым самым Белым доме, дзе прымаецца рашэнне накіраваць сваю дэлегацыю на чале з тады прэм'ер-міністрам Расіі Сілаевым і віцэ-прэзідэнтам Рудскім. Разам з імі ляцяць расійскія міліцыянеры, якія падпарадковваюцца Ельцыну. Там некалькі яшчэ дэпутатаў. Гарбачоў вітае расійскую дэлегацыю і не жадае размаўляць з дэлегацыяй ад ГКЧП. ГКЧПісты ляцяць са словамі: ён павінен, Гарбачоў, зразумець, што без нас ён ніхто. Дарэчы, і ўсё яшчэ існуюць розныя думкі, якія адносіны мае да ГКЧП Гарбачоў. Тут мы павінны з адзінага нам больш-менш такой крыніцы, якой можна верыць, гэта дапросы сябраў ГКЧП, што за некалькі дзён да пераваротаў яны ездзілі ў першы раз да Гарбачова ў Фарос. Гарбачоў спачатку сказаў, што ніякага пераварота не трэба, а потым ім сказаў: рабіце, што хочаце. У стылі Гарбачова. Гарбачоў павяртаецца ў Маскву, уся краіна бачыць это, і ўвесь свет бачыць это, як ён у світэры з сваёй жонкай Раісай Максімаўнай, з унучкай ён спускаецца, Раісе Максімаўне стала дрэнна, і Гарбачоў замест таго, каб паехаць да Белага дома, дзе на барыкадах яго чакалі, ён паехаў у шпіталь, дзе была яго жонка. Як ён сказаў: я жаніўся не на пасадзе, а на Раісе Максімаўне. Дарэчы, потым вось эта хвароба, ад якая Раіса Гарбачова памерла, яна вось якраз яе пачатак быў вось якраз падчас таго, як іх закрылі у Фаросе ГКЧПісты. На наступны дзень уся краіна святкуе перамогу. Рэспублікі пачынаюць адзін за адным абвяшчаць сваёй незалежнасці. Сцягам Расіі становіцца бела-сіні-чырвоны сцяг, ва Ўкраіне сіні-жоўты, у Беларусі бела-чырвона-белы. Пахаванне тых 3 хлопцаў, якія загінулі, гэта будзе самым вялікім пахаваннем у гісторыі Масквы пасля пахавання Сталіна. Мітынг пераможцаў 22 жніўня ля будынку Белага дома, это будзе самы вялікі мітынг у Расіі. Ні адзін Пуцін не сабраў яшчэ больш вялікі мітынг на сваю падтрымку ўсё ж такі. Гарбачоў яшчэ будзе намагацца ўратаваць Савецкі Саюз, ён створыць дзяржаўную раду СССР, будзе планы новай саюзнай дамовы, але ўсё гэта не будзе мець сэнсу. СССР спыніў сваё існаванне ўжо самастойна рашэннем таго ж Верховнага Савета СССР, а да гэтага былі Віскулі, Алма-Ата, дамовы аб стварэнні СНД, сыход Гарбачова з пасады прэзідэнта. Пачалася новая гістарычная эпоха ўжо без гэтай чырвонай імперыі. Вось сёння мы узгадваем якраз вот эти 30 гадоў таму, як адбыліся гэтыя падзеі падчас путчу ГКЧП. Гэта, хто б што зараз не казаў, але гэта быў сапраўды час вялікіх надзей і вялікіх думак на лепшае. Гэта быў вельмі рамантычны час. І што гэта нагадвае нам? Гэта нагадвае нам то, што было год таму. Вось гэтыя тыдні жніўня ўжо 2020 года. Вельмі рамантычны час, вельмі вялікіх надзей на перамены. Але тады, у 91-92 годзе, гэтыя перамены палі па тым, што насельніцтва не ўспрыняла эканамічныя рэформы, не ўспрыняла новую рынкавую рэальнасць, а ў 2020, таму што, жаль, гэты пратэст. Яго ж лідары
і прапагандысты проста злілі. А ўжо ў выніку ўлада садысцкімі метадамі дабіла звычайных пратэстоўцаў. Замест рэальнага змагання за ўладу адбыліся такія, мягка кажучы, культурніцкія акцыі. А культурніцкімі акцыямі ўладу не перамагаюць, тым больш, калі гэта акцыі з пацалункамі і абдымашкамі карнікаў. На жаль, рамантычныя часы, якія сканчваюцца, некалькі рамантычных дзён, сапраўды, некалькі рамантычных дзён ці тыдняў, якія скончыліся бядой. Подписывайтесь на нас, ставьте лайки, падабайкі, звоните ў званочак, пишите каментары, дасылайце гэта відео сваім сябрам. Мы вам будем і далей распавядаць пра легендарныя падзеі, пра легендарных людзей. Наступны выпуск будзе пра, я спадзяюся, будзе пра тое, як Беларусь дамаглася сваёй незалежнасці. Жыве Беларусь!